Арэна піца ў міжнародны дзень сям'і арганізавала свята для выхаванцаў дзіцячага дома сямейнага тыпу ў Бешанковіцкім раёне. На працягу сакавіка віцебская сетка кафэ і рэстаранаў праводзіла акцыю пад назвай «Добрае сэрца». 1 рубель з кожнай піцы арэна накіроўвала на падтрымку маленькіх жыхароў пасёлка Ула. На сабраныя грошы набылі і падарылі дзецям гульнявую пляцоўку, арэлі, альтанку і кухонны камбайн. Разам з прадстаўнікамі арэны піцы вялікую сям'ю наведала і наша здымачная група. Гэты дзень вялікай сям'і Адамовічаў запомніцца надоўга. Столькі гасцей у іх доме яшчэ не было. Такую колькасць падарункаў яны яшчэ не атрымлівалі. Увесь сакавік віцебская сетка кафэ і рэстаранаў «Арэна піца» збірала грошы, каб дапамагчы ульскаму дзіцячаму дому сямейнага тыпу. Ірына Валянцінаўна выхоўвае тут 8 дзяцей, і такая падтрымка заўсёды патрэбна. Когда это все привезли и выгрузили, и у меня просто потекли слезы радости, благодарности, счастья, эмоции такие, что я не могла даже держать ручку, чтобы подписать документы. Потому что мы вот здесь 4-й год живем, и, конечно, у нас этого не было. Детки как-то вот в тренажерку ходили, на стадион там, как-то здесь на территории старались играть. Но вот если за территорию отпускать деток, то их нужно сопровождать, потому что это очень большая ответственность. Мы очень-очень ждали вот этих подарков. Акцыю пад назвай «Добрае сэрца» прадстаўнікі арэны піцы завяршылі добрай справай. Цяпер двор дома нумар 14 у маставым завулку прыгожвае новая спартыўная пляцоўка, альтанка і арэлі. Яшчэ адзін прыемны сюрпрыз – кухонны камбайн у падарунак ад віцебскай сеткі кафэ і рэстаранаў, які дапаможа Адамовічам прыгатаваць любімыя дранікі. Акция собрала 1737 рублей. Вот, на эти деньги мы купили в детский дом необходимые предметы. Сегодня на самом деле большой и светлый праздник, День семьи. Поэтому очень рады тому, что есть люди, которые создают семьи, вот, приумножают их, заботятся и о своих, и о чужих детях. Павіншаваць са святам вялікую сям'ю Адамовічаў прыйшлі і школьныя сябры, і прадстаўнікі сельскага савета і раённае кіраўніцтва. Ірына Валянцінаўна ад душы дзякуе гасцям за падтрымку, а ўсе віншаванні дзеці прымаюць ужо за сталом, які літаральна гнуўся пад цяжарам скрынак з піцай і колькасці прысмакаў. Чарговы прыемны сюрпрыз ад арэны піцы. І на гэтым марафон добрых спраў не завершаны. Следующая акция будет проходить летом. Я думаю, что это будет июль месяц. И аналогичное мероприятие будет проходить в Сенинском районе. То есть ту акцию, которую мы проводили совместно со всеми жителями города Витебска, мы продолжим, мы ее будем приумножать. И, я думаю, будем оказывать целевую помощь конкретным нуждающимся людям. Я так думаю, что это будут в основном детские дома, вот, где люди остро нуждаются в нашей и в вашей помощи. Арэна піца працягвае радаваць не толькі маленькіх жыхароў дзіцячых дамоў, а і ўсіх гурманаў паўночнай сталіцы. За 14 гадоў арэна адкрыла свае рэстараны ў кожным раёне Віцебска, і яны сталі улюбёным месцам адпачынку жыхароў і гасцей горада. Артур Смалякоў, Александр Прыстаўка. Навіны, Бешанковіцкі раён. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі. Днём на большай частцы тэрыторыі кароткачасовыя дажджы, у асобных раёнах навальніцы. Вецер няўстойлівы 3,8, пры навальніцах парывы да 14 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу плюс 9-14, днём ад 18 да 23 градусаў цяпла. У Віцебску ноччу без істотных ападкаў, днём кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Тэмпература паветра ўначы плюс 10-12, днём 21-23, вышэй за 0.